Гэта Руслан Бадамшын, лекар, бацька дваіх дзяцей і адзін з тых, каго пераследуюць пасля выбараў 2020 году. У траўні 24 яго асудзілі на 3 гады хатняй хіміі за фота з акцыяў пратэсту 20. Цяпер Руслан ізноў за кратамі ўжо ў новай справе. Яго абвінавачваюць у садзейнічанні экстрэмісцкай дзейнасці. Ён цяпер у СІЗА нумар 1, як паведамляе фонд медычнай салідарнасці. Гэта ўжо 6-е затрыманне Руслана пасля выбараў. Раней яго трымалі пад арыштам больш за 60 дзён. У 21-м Бадамшына звольнілі з працы з РНПЦ неўралогіі і неўрахірургіі. Яго выпусцілі з жодзінскай турмы а 7:30 раніцы. Ён дабіраўся да Менску без грошай і тэлефона і прыйшоў на працу з 2-гадзінным спазненнем. Гэта палічылі прагулам. Руслан неўролог да лютага 24 году працаваў у медычным цэнтры Нардзін. У яго двое дзяцей 9 і 6 гадоў. У жніўні 24 за так званы пратэставы артыкул асудзілі і ягоную жонку Таццяну. Пасля выбараў 2020 году праз рэпрэсіі прайшлі больш за 300 медыкаў. Паводле службы занятасці цяпер у Беларусі не хапае больш як 4,5 тысячы дактароў.